Свани писам співають, всім народам обіщають, що воскрес Христос. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Аминь. Пан з вами. И с Духом Твоим. Збіраемся на святую імшу, ужо нядзельную, каб нагадаць сабе, што Езус з'яўляецца дарогай да Бога, праўдай, якой мы павінны даверыцца, жыццём, якім мы павінны жыць. Ахвяра святой імшы складаецца аб здароўі у дзень нараджэння, які адзначаюць Бандарович Мячеслав і Алена. Молімся таксама за Антона. Просім апекі і Маці Божай заступніцтва слугі Божага Фабіяна для Ларысы у яе няпростай сітуацыі. Даручаем добраму Богу нашых памерлых Александра Ланковича, Ядвігу Івана, Леоніда Пархімович, Віктора Івана Ігора, Феліцыю Сімончык, Яніну Рысевец. А каб мы маглі годна скласці найсвяцейшую ахвяру, перапросім Бога за нашыя грахі. Спавядаюся. Что сгрешили думкой, словом, чувством и занепадом. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марию, всіх ангелов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога нашего. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, смилуйся над нами, Пане, смилуйся над нами, Христе, смилуйся над нами, Христе, смилуйся над нами, Пане, смилуйся над нами, Пане, смилуйся над нами. Хвала на вышинях Богу, А на землі супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе. дякуем Тебе, теля великой хвалы Твоей, Пане Боже, Володару небесный, Боже, Ойча всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иису Христе, Пане Боже, Баранку Божий, Сыне Отца, який бяреш на себе грахи свету, змилуйся над нами, який бяреш на себе грахи свету, прими моление нашее. Сядешь праворуч Отца, змилуйся над нами, бо только Ты святый, только Ты наш Пан, только Ты найвышейший, Иисус Христе, с Духом Святым хвале Бога Отца. Аминь. Молимся. Усемогутный вечный Боже, неспынно узмацняй нас
У нас дзеянне пасхальнага сакраменту, каб тыя, каго ты адрадзіў у святым хросце, з дапамогай тваёй ласкі прынеслі багаты плён добрых учынкаў і дасягнулі радасці жыцця вечнага. Праз Пана нашага Езуса Христа, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Аминь. Чытанне кнігі дзеяў апосталаў. У тыя дні, калі колькасць вучняў павялічвалася, эліністы пачалі наракаць на габрэяў, што яны забываюць пра іхніх удоваў у штодзённым служэнні. Тады 12 склікалі ўсіх вучняў і сказалі: «Нягожа, каб мы занядбалі Слова Божае і служылі пры сталах. Таму, браты, выбераце з вашага ліку 7 мужоў добрай славы, поўных духам і мудрасці, якім даручым гэтае служэнне. А мы ўвесь час будзем трываць у малітве і служэнні слова». Спадабалася гэтая мова ўсёй грамадзе, і абралі Стэфана, мужа поўнага веры і Духа Святога, і Філіпа, і Прохора, і Міканора, і Тымона, і Пармена, і Мікалая, празеліта з Антыёхіі, якіх паставілі перад апосталамі. Яны, памаліўшыся, усклалі на іх рукі. А Слова Божае пашыралася, і значна павялічвалася колькасць вучняў у Єрусаліме, і шмат святароў прыняла веру. Гэта Слова Божае. Милосердность Твоя, Пане, няхай будзе над нами. Милосердность Твоя, Пане, няхай будзе над нами. Радуйтеся у Пану, справядлівыя, праведным належить хвалить Яго. Слаўце Пана на гуслях, грайце Яму на 10-струнной арфе. Милосердность Твоя, Пане, няхай будзе над нами. Праўдзівае слово Пана, і ўсе ўчынкі ягоныя верныя. Ён любіць справядлівасць і правасуддзе, міласцю Пана поўніцца зямля. Милосердность Твоя, Пане, няхай будзе над нами. Вось вока Пана над тымі, хто яго баіцца, над тымі, хто спадзяецца на яго міласерднасць, каб ён душу іх уратаваў ад смерці і накарміў іх у час голаду. Милосердность Твоя, Пане, няхай будзе над нами. Читання першого послання святого апостола Петра, умиловане. Приступаючи до Пана живого каменя, откинутого людьми, але вибраного Богом, коштовного, і ви самі, як живі камені, будуйтеся у дом духовный, святарство святое, как приносили духовные ахвяры, приемное Богу праз Иисуса Христа. Бо сказано в Писании: «Вось я кладу на Сионе камень краевугольный, выбранный, коштовный, и кто верить в Его, не осоромится. Тому для вас, верующих, и он коштовность, а для неверующих камень, які откинули будовники. И он стал головой в угла, камнем спотыкнения и скалой спокуты. Але спотыкаются об его, бо не покараются слову, деле гэтага яны и призначены.
Вы ж выбранный род, королевское святарство, народ святы, люд, узятый Богом во властность, каб обвешаны цноты того, хто поклик у вас темрі у цудовне світло своє. Це Слово Боже. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Я дорога і правда і життя, каже Пан. Ніхто не приходить до Отця інакш, як тільки праз мяне. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. И с Духом Твоим. Читання святого Євангелія поводле Яна. Хвала Тобі, Пані. У той час Єсус сказав своїм учням: «Нехай не тривожиться серце ваше, вірте в Бога і в мене вірте. У домі Отця моєго шмат світлиць, а коли б так не було, ці сказав би я вам, що йду подрихтовать место для вас. И коли пойду и подрыхтую вам место, прийду знов и заберу вас до себе, как вы были там, где я. А дорогу, куди я йду, ви ведаєте». Каже йому Томаш: «Пане, ми не ведаєм, куди йдеш. Як же можем ведать дорогу?» Єсус сказав йому: «Я дорога і правда і життя. Ніхто не приходить до Отця інакш, як тільки праз мяне. Коли б ви ведали мяне, ведали б і Отця майго. І адгэтуль ужо яго ведаеце і бачили». Філіп каже йому: «Пане, покажи нам Отця, і хопить нам». Отказав йому Єсус: «Філіпе, стільки часу я з вами, а ти не ведаєш мяне. Хто мяне бачив, бачив і Отця. То чому ти кажеш: покажи нам Отця? Ці ти не віриш, що я у Отцу, і Отець во мне? Слово, що я кажу вам, не от себе кажу, але Отець, який во мне, і Он чинить справи своє. Верьте мне, что я у Отцу, и Отец во мне. А коли не, то верьте для самих учинков. Сапраўды, сапраўды кажу вам, хто верить у мяне, будзе рабіць учинки, якія я раблю, і больше за іх зробіць, бо я йду до Отця майго». Гэта слово Пана. Хвала Тобі, Христе. Присядьте. Нас сёння менш. Можа быць, таму што такое надвор'е і доўгія выходныя. Але спадзяёмся, што тыя, хто сёння не ў касцёле, а звычайна прыходзіць у суботу вечарам, што і яны лучацца з намі ў малітве.
Кантэкст сённяшняга Евангелля такі. Гэта не падзеі і не дыялог, які адбываўся пасля ўваскрасення. Гэта тое, што адбывалася падчас апошняй вячэры, у чацвер перад Христовым уваскрасеннем. У апошні чацвер сваёй зямной місіі Езус, які адыходзіць, паказвае вучням, як яны павінны захоўваць памяць пра Яго і як яны маюць выконваць Яго місію. Па меры набліжэння сваіх апошніх гадзін Езус рыхтуе сваіх вучняў і тлумачыць усё тое, што адбудзецца. Ён вернецца да свайго Айца і пашле вучням дар Духа Святога. І пасля таго, як яны прысвяцяць сваё жыццё таму, каб весці іншых да веры, праз сілу гэтага Духа Святога, яны зноў злучацца з Христом у доме Айца. Езус кажа, хто Ён, гаворачы так: «Я дарога». Мы ідзём да Бога Айца, які ёсць праўда і жыццё, праз Езуса, які называе сябе дарогай. Таму што Ён з'яўляецца бачным праяўленнем у чалавечай форме усяго таго, чым з'яўляецца Бог Айцец. Мы часамі чуем, што ўсе рэлігіі вядуць нас да Бога, або што вызнаваная чалавекам рэлігія не мае значэння, пры ўмове, што вядзе чалавек добрае жыццё. Але Езус мае адказ, што Ён самы бяспечны і самы надзейны шлях, дарога да Бога, таму што Ён прыйшоў ад Бога і можа нас весці да свайго нябеснага Айца. Заснавальнікі іншых рэлігій мелі альбо няправільныя ўяўленні пра дарогу да Бога, або яны былі ненадзейнымі праваднікамі. Езус таксама кажа: «Я праўда». Езус ёсць праўда, таму што Ён адзіны, хто нам адкрывае ўсю праўду пра Бога. Ён вучыць нас, які Бог, што Ён любячы, міласэрны, клапатлівы і прабачальны Айцец. Ён таксама вучыць нас праўдзе, што наш Бог жыве ў кожным з вернікаў. Езус ёсць праўда таксама таму, што Ён даў сведчанне, не проста тэарэтычна сказаў, якая яна праўда. Ён прадэманстраваў сваім жыццём і смерцю, што любоў да Бога існуе і што яна існуе да кожнага чалавека. Езус кажа: «Я жыццё». Як Бог, Езус ёсць жыццё, таму што ў ім ёсць вечнае жыццё. Акрамя таго, Ён той, хто дае нам свайго жыватворчага Святога Духа. Езус ёсць жыццё таксама ў тым сэнсе, што Ён дазваляе нам удзельнічаць у жыцці Бога праз сакраменты. Христос уваскрос з мёртвых па дзвюх прычынах. Па-першае, каб даць нам вечнае жыццё. Па-другое, каб зрабіць нас цалкам жывымі ўжо зараз. Нам неабходна ведаць Езуса праўду і ісці дарога Езуса. Калі мы сапраўды верым, што Ён дарога, праўда і жыццё, то мы знойдзем новыя і крэатыўныя спосабы падтрымліваць памяць пра Яго. Езус просіць нас памятаць пра Яго, чытаючы і молячыся ў Святым Пісанні, збіраючыся ў імя Езуса і святкуючы Эўхарыстыю, святую імшу, як успамін пра Яго, перадаючы вялікую традыцыю хрысціянскай веры і жывучы паводле Яго мудрых словаў. Нам трэба валодаць Езусам жыццём і жыць ім. Мы падзяляем Божае жыццё, выкарыстоўваючы сродкі, якія Езус пакінуў свайму касцёлу, актыўна ўдзельнічаючы ў святой імшы і належным чынам прымаючы цела і кроў Хрыста ў камуніі, годна прымаючы іншыя сакраменты,
штодзённа уважліва чытаючы Божае Слова, прытрымліваючыся кіраўніцтва жыватворнага Духа Святога, які ёсць у нас, размаўляючы з Богам крыніцай жыцця у асабістых, сямейных і нашых супольных малітвах. Адзін знакаміты прапаведнік пратэстанцкі наведаў незнаёмы новы для яго горад, каб там прапаведаваць. І ён ішоў па вуліцы, і хлопчык адзін спытаў у яго: «Скажыце, як прайсці да пошты?» А ён яму сказаў: «Гэта невядомы мне горад, я не ведаю, як прайсці да пошты, але прыйдзі сёння на малітву, і ты пачуеш, як я буду расказваць пра дарогу, якая вядзе да неба». І хлопчык яму сказаў: «Як ты можаш ведаць дарогу да неба, як не ведаеш дарогу да пошты?» Сапраўды, гэта камічная сітуацыя, але мы сёння сабраліся тут у касцёле, дзе сам Езус нам расказвае, якая яна дарога да неба. Амен. Прадставім добраму Богу нашу супольную малітву, прадставім нашу супольную веру, веру ў адзінага Бога. Да Бога, які паяднаў нас з сабою у сваім любімым Сыне, узнясём з удзячнасцю супольныя малітвы. Молимся за святый костел, Христовое тело, каб усе его вызнаўцы імкнуліся до святости, Тебе просим. Молимся за біскупаў нашей краіны, каб их пастырскія ініцыятывы служили на карысць усяму народу, Тебе просим. Молимся об єдності і згоді поміж народами, каб спокій, який дає нам Збавца, запанував у серцях усіх людей. Тебе просим. Молимся за людей, які празмерно клопочуться об своїм добробыці, каб яны умели згаджацца з Божой волі. Тебе просим. Молимся за людей, яких докирає сумління, каб яны знайшлі спокой у сакраменті покаяння і поєднання. Тебе просим. Молимся за нас, тут присутних, каб удел Святой Мши поглублял нашу єдність з Богом і людьми. Тебе просим. Молимся, давяраючы доброму Богу, заступніцтву слугі Божага отца Фабіяна, Ларису, у яе няпростай сітуацыі. Цябе просім. Молимся, просячы неабходных Божых ласкаў у дзень
нараджэння для Бандаровіч Мечыслава і Алены, а таксама для Антона. Цябе просім. Даручаем доброму Богу наших памерлых Александра Ланковича, Ядвигу Ивана, Леонида Пархимовича, Виктора Ивана, Игора, Фелицию Симончик и Янину Рысевец. Цябе просим. Добрый Боже, выслухай наши молитвы праз Христа, Пана нашего. Христос Пан, восставший из гроба, аллилуйя, аллилуйя, радость дал своему народу, аллилуйя, аллилуйя, давший тебе шкодования, аллилуйя, аллилуйя, Теля грешных радования, аллилуйя, аллилуйя. Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Всемогутный. Боже, Ты прастудоўны абмен дароў, які адбываецца ў гэтай ахвяры, робіш нас удзельнікамі Твайго боства. Учыні, каб мы, спазнаўшы Тваю праўду, паслядоўна кіраваліся ёй у нашых учынках, праз Христа, Пана нашага. Аминь. Пан з вами. И с Духом Твоим. У гору серце. Возносим их до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Голодно и да и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна. Каб мы Цябе, Пане, заўсёды славілі, а асабліва ў гэты час больш урачыста абвяшчалі Тваю хвалу, калі Христос быў ахвяраваны, як нашая Пасха. Ён перамог грэх і смерць, аднавіў усё стварэнне і нам вярнуў страчанае жыццё. Таму адкупленае чалавецтва ва ўсім свеце радуецца ў васкрасенню Хрыста, а хоры анёлаў разам з усімі святымі спяваюць Табе гімн хвалы, няспынна ўсклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Госанна на вышинях, благословлен он и той, кто приходит у имя Пана. Госанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, всемагутны Божа, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце
і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвешаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего престя хвали. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Юзафам, з яго дапаможнымі біскупамі і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету. І дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай, Паннай Марыяй, са святым Юсафам, яе абраннікам, са святымі апостоламі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Христа. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойча усемагутны, у еднасці Духа Святого, вся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Памятаючы збавенныя запаведзі і Божым настаўленнем навучаныя, асмельваемся казаць: Ойче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, яку небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, али избав нас от злого. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольны ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. Бо Твоего владарства и моц, и хвала на веки. Пане Езу Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей,
одарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Аминь. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. И с Духом Твоим. Перадайце ближняму знак супакою. Баранко Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранко Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу. Одари нас упокоїм. Вось баранок Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благословленыя пакліканыя на вячэру ягоную. Я не варты, каб ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя. Я сапраўдная вінаградная лаза, а вы галіны, хто трывае ўва мне і я ў ім, той прыносіць багаты плён. Аллилуйя. Вітай смажитку, у яким укритий землі і неба, величний створитель. Вітай набою, що дом наших стольний, Господь Вітай, кринічко,
свого рук вытирайте, прогоняйте из сердца грех. Песни радостной спевайте, хай гучить веселый смех. У вас Пан над панами, и живи Он разом с нами. Аллилуйя, аллилуйя, воскликайте, аллилуйя. Молимся. Просим Тебе, Боже, да поможи милостиво Твоему народу, які Ты узмацніў найсвятейшим сакраментом, і учини, каб ён, пакінуўшы старую граховнасць, перайшоў да новага жыцця ў цнотах праз Христа Пана нашага. Аминь. Святый Архангеле Михайле, присядьте, калі ласка, паслухайце душпастарскія аб'явы. Пачаўся месяц май, кожны дзень перад вячэрняй імшой маёвае набажэнства. На гэтым тыдні ў панядзелак імша ў 19, у аўторак 9:19, пасля вячэрняй святой імшы ў 19:30 рэпетыцыя дзяцей, якія будуць прымаць упершыню святую камунію. Серада святая імша ў 19, чацвер святая імша ў 9:19, набажэнства першага чацвярга ў 18 гадзін, святая гадзіна о 23 гадзіне. 8 мая пятніца святая імша ў 19. У суботу ў 9:19, як заўсёды, у 17 гадзін у суботу споведь дзяцей, якія ідуць да першай камуніі, іх бацькоў і родных. Субота ў 17 гадзін першая споведь. У выпадку бацькоў і родных наступная чарговая. 10 мая ў нядзелю падчас святой імшы ў 11 гадзін будзе першая камунія ў дзяцей, таму звяртаюся да вернікаў, якія не задзейнічаны ў гэтым свяце, па магчымасці старайцеся пабыць на імшы ў суботу ці ў нядзелю ў 18 гадзін. Першая камунія будуць дзеці, бацькі, родныя, будзе шмат людзей. Нават наш касцёл не можа усіх камфортна будзе змясціць. Таму прыходзьце, калі вы не звязаны з гэтай урачыстасцю, гэта не вашыя блізкія, родныя дзеці, то прыйдзіце на нядзельную імшу ў суботу вечары у 19 альбо у наступную нядзелю у 18 гадзін. У Ацэдзе і Жацераве ў нядзелю імша ў 9 гадзін, у Новым Свержні ў 13. Пытанне з фэстам у Горках яшчэ вырашаецца. Дзякуем бацькам першакамунійных дзяцей за ўборку касцёла, за іх актыўнасць і адказнасць. З панядзелка пасля камуніі ўжо у вашых дзетак пачынаецца белы тыдзень. Пастарайцеся, каб яны былі на вячэрняй імшы. Зразумела, будзем бачыць іх усіх у касцёле. 17 мая гадавіна мінулагодняй першай камуніі. Сестра Вольга запрашае да ўдзелу дзетак і бацькоў, якія прымалі першую камунію ў мінулым годзе. Просьба бацькоў паведаміць сястры пра ўдзел. Да 6 жніўня праходзіць акцыя «Дар сэрца для парафіі ў патрэбе», пра што было слова пастырскае нашага мітрапаліта. Мэта гэтай акцыі падтрымаць невялікія парафіяльныя супольнасці і падтрымаць святароў, у першую чаргу, магілёўскай часткі нашай дыяцэзіі, але і іншых невялікіх парафій нашай архідыяцэзіі. Скарбонка для ахвяраванняў, для невялікіх парафій. Пасільны наш уклад можам унесці ў скарбонку пры ўваходзе ў касцёл.
З 15 па 17 мая ў касцёле ў Нясвіжы пройдуць рэкалекцыі цвярозасці. На дошцы аб'яў можна азнаёміцца з праграмай. Хто не разумее, можа быць, кантэкст гэтых рэкалекцый, там ёсць тэлефоны, можна патэлефанаваць і распытаць. 23 мая ў 16 гадзін у касцёле адбудзецца канцэрт арганнай музыкі. Ёсць у нас ужо арган, значыць, будуць канцэрты. Захвочвайце асабліва тых, хто можа быць далёкі ад касцёла, хто саромеецца прыйсці на імшу, прыйсці на канцэрт, так, пачуць прыгажосць Божых дароў, якія маюць людзі, кампазітары, выканаўцы. Можа, такім чынам яны знойдуць свой шлях да Бога. 23 мая ў 16 гадзін канцэрт арганнай музыкі. Падрабязнасці будуць бліжэй да даты канцэрта. Удзячныя вам за сродкі на касцёл і на рамонт аўтобусу парафіі патрэбна, асабліва падчас будоўлі. У ларку ёсць новы часопіс «Наша вера». Запрашаем усіх жадаючых, асабліва дзяцей і моладзь, у парафіяльны хор. Рэпетыцыі адбываюцца ў суботу о 18 гадзіне. Дзякую за супольную малітву, прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вамі. І з духом твоїм. Нехай вас благословить і стераже усемогутний Бог, Отець і Син, і Дух Святий. Ідіть у супокої Христа. Дякуємо Богу. Фабіяні наш чудотворця, став пішний оборонця, нам шлях збавлення покажи, край наша лиха бережи. Фабіяні наш чудотворця, став пішний оборонця, нам шлях збавлення покажи, край наша лиха бережи. Фабіяні наш чудотворця, став пішний оборонця, нам шлях збавлення покажи, край наша лиха бережи. Боже, Ти прославляєш життєвий шлях вибраних слугів Твоїх, які побожним євангельським життям і отданим служением поширали сирот братов и сестер познание имя Твоего святого, обвящаючи Слово Твое и уделяючи святые сакраменты. Одари лаской хвалы алтара слугу Твоего отца Фабіяна, заступника Стовпецкого, який своєю опекою допомагає нам зрозуміти знаки володарства небесного на землі і обороняє нас і нашу айчину від нападків злого духа. Праз Христа, Пана нашого. Амен. Радуйся, ні молода гарка, будуй кому ти єсть молодці, з мертвих повстав сход на сова, а ти молі за нас Бога. Алілюя, алілюя. Тешься і радуйся в небі, за нас молися, Патріарха.